одиночестве превращается либо в Бога, либо в животное. В любом случае человеком вне общества он быть перестает. Так утверждал Аристотель. Общество изменялось и становилось все сложнее. Дикость, варварство, цивилизация сменяли друг друга, потому что роды срастались в племена, племена в союзы, а союзы племен превращались в государства. Именно наличие державы отличало человека цивилизации от представителя варварского мира. В X веке уже существовало первое государство на землях, которое позже назовут Альборутенией, Белой Русью. Социальная эволюция была открыта на 7 лет раньше, чем эволюция Дарвина. В середине 19 века ученые заметили, что все государства развиваются по одинаковому сценарию, но в разное время. Возникали научные группы, которые пытались спорить с общечеловеческой социальной эволюцией. Так называемая школа анналов утверждала, что каждая цивилизация развивалась своим неповторимым путем, и исторический опыт одних народов неприменим к народам другим. Однако история опровергла их доводы. Человечество – это такой же живой биологический вид, как тигр, как суслик, обезьяна, там, малайский тушканчик и тому подобное. Вот мы же не говорим о том, что тигр суматранский, он как-то радикально отличается, кроме внешнего вида, от тигра уссурийского. Если они друг с другом встретятся в зоопарке, они же не полезут по справочникам, как это «р» будет звучать у вас по-уссурийски. А у нас вот у малайцев вот так. Вот. То есть то же самое человек, где бы он ни жил, хоть на территории нынешней Канады, хоть в Южной Африке, он развивается тоже по определенным законам. Другой вопрос, что каждая цивилизация, каждая модель в свой срок. Общий сценарий развития для всех государств мира был таков. Сперва племя, первобытный строй. Этот период называется стадией дикости. Имущество принадлежит всем членам семьи, но сводится оно, в общем-то, к примитивному оружию и орудиям труда типа мотыги. Колесо технического прогресса начинает совершать первые обороты, у людей появляется глиняная посуда, тканная одежда, украшения, большие запасы пищи. И вот приходит время частной собственности. Появляются богатые и бедные. Приходит социальное неравенство, начинаются войны за обладание чужим имуществом. Если дикие люди после войны могли привезти домой разве что новую жену, то люди эпохи варварства брались за оружие уже с целью пограбить. Чтобы эффективнее нападать и обороняться, племена начали объединяться друг с другом. Так появились племенные союзы. При этом сменяли друг друга первобытный и рабовладельческий строй, военная демократия, феодализм, капитализм. Вот главные отрезки маршрута, по которому двигаются люди планеты Земля. Просто некоторые прошли по нему дальше, а некоторые не успели. Социологи уверены, что если бы Европа не вмешалась в развитие, например, американских индейцев, то они и сами бы прошли развитие в этом общем русле. Просто это выглядело бы внешне иначе. То есть, может быть, этот феодализм выглядел не так, как он выглядел в Европе, но он все равно, по сути своей, был бы феодализмом. Вот, и он рано или поздно бы сменился капитализмом. Может быть, этот капиталист бегал бы вместо цилиндра на голове и фрака там, в боевом уборе из перьев и расписывался бы там кончиком томагавка. Но от этого бы суть явления бы не изменилась. В Европе становление государственности началось еще в эпоху античности. Самый знаменитый пример – Римская империя. Но в середине первого тысячелетия она была уничтожена. Тогда происходило великое переселение народов, и потоки племен затопили античный мир, размыли его устои и, наконец, опрокинули. Римская империя пала.
Единая страна была разорвана на клочки и заселена разношерстными племенами. Несколько столетий понадобится, чтобы захватчики вновь образовали уже свою государственность, и эпоху варварства сменила новая цивилизация. Это время войдет в историю под названием «Темные века». Племена, которые имели перед глазами пример Римской империи, германцы, бургундцы, готы, строили свою страну по примеру Римской империи. Также и у славян. Государства образовывались тем раньше, чем ближе был пример для подражания. У южных славян раньше, опять же, потому что они испытали то же самое животворящее влияние Византии. То есть высокоразвитая цивилизация соседней, они раньше пришли к этому. Вот, а западные и восточные славяне примерно в одно и то же время, ну, если брать, конечно, чехов, может быть, чуть-чуть пораньше. Вот. А так вообще X век, конец 9-10 век, это вот для нас, с нашими западными собратьями, в общем-то, это время пришло, называется. Что же определяет историю? Личность, сюжет или стечение обстоятельств? Усе дзяржавы складваліся ў адной і той жа паслядоўнасці з адных і тых жа інгрэдыентаў. Быццам у нейкай адзінай для ўсёй зямлі кухарскай кнізе быў напісаны рэцэпт па прыгатаванню новых народаў. Напрыклад, кухару трэба ўзяць розныя роды і перамешваць іх, пакуль тыя не загусцеюць да стану плямёнаў. Затым варта распаліць моцнае полымя вайны, а плямёны скінуць у адзіны кацёл, каб яны кіпелі там, пакуль не зліпнуцца ў племянныя звязы. І ўжо тое, што атрымалася, трэба пакінуць у спакоі. Праз некалькі стагоддзяў гэтыя племянныя саюзы хутчэй за ўсё ператворацца ў дзяржаву. І так з'явіцца новая цывілізацыя. Старыя звычкі, законы і ўклад жыцця змяняліся, як змяняецца смак ежы ад уздзеяння агню. Аднак некаторыя элементы засталіся тымі ж, ці захавалі на сабе адбітак мінулага, яшчэ сырога, дзікунскага стану. Гэты рудименты, так званыя рудименты, яны захоўваліся, напрыклад, і ўжо ў дзяржавах. Ну, напрыклад, князь — гэта былой кіраўнік саюза племёнаў, напрыклад, савет пры князе — гэта таксама савет старэйшын, ну, напрыклад, такі агульны такі старажытны орган прадстаўнічай веча, таксама ён складаўся са сходу племёнаў, ці ввогуле прадстаўнікоў племёнаў. Галоўную ролю пры станаўленні дзяржаўнасці гралі гарады. На гэта паказвае і тое, што дзяржавы ў той час называліся іменем горада, вакол якога некалі ўтварыліся кіеўскае, наўгародскае ці полацкае княства. У гісторыкаў нават з'явіўся тэрмін «гарадская рэвалюцыя», бо жыццё ў горадзе прынцыпова адрознівалася ад быту простых паселішч. У горадзе бурна развівалася рамесніцтва. Прычым, калі, для прыкладу, вясковы ганчар у перапынках між вырабам гаршкоў мог яшчэ і пахаць зямлю, то гарадскія глінаробы займаліся толькі рамяством. І таму яны павінны былі рабіць сваю справу дасканала, каб продаж збаноў і кубкаў мог пракарміць іх. Справа ў тым, што ў сярэднявечных гарадах не магло быць ніякай размовы пра агародзік пад вокнамі, бо жылося там вельмі цесна. Зараз вы бачыце раскоп сярэднявечнага берасця. Паміж дамамі не заўсёды магчыма нават прайсці, не тое, каб пасадзіць градкі. Шчыльнасць забудовы тлумачылася вельмі проста. Горад меў абаронныя ўмацаванні, і сцяна вакол паселішча проста не дазваляла яму расці. Само слова «горад» паходзіць ад дзеясловаў «гарадзіць», «агароджваць». Такім чынам, гараджане знаходзіліся няхай у цеснаце, але ж у адноснай бяспецы. На тэрыторыі сучаснай Беларусі такіх паселішч у сярэднявеччы існавала вельмі шмат. Горад быў абаронены ад набегаў, таму менавіта ў ім пачалі акумулявацца багацце. Рамеснікам быў патрэбны актыўны абмен, і для таго, каб спрасціць сабе жыццё, людзі пачалі мяняць свае вырабы не на ежу, напрыклад, а на умоўныя адзінкі – манета. Так з'явіліся гандаль і грошы. Яшчэ адна прыкмета будучай дзяржавы. Патрэба прадаваць і набываць прывяла да ўзнікнення новага саслоўя – купцоў. Гандлёвыя шляхі і сам горад трэба
трэба было бараніць ад рабаўнікоў. Так з'явіліся прафесійныя ваяры. З развіццём гандлю пашырылася і пісьменнасць. Большасць берасцяных грамат, якія знаходзілі археолагі, гэта запісы, якія тычыліся менавіта грамат. Цікава, што ў першыя ж стагоддзі існавання дзяржавы пісьмовасць распаўсюдзілася ў гарадах Альбо-Рутэні, Белай Русі вельмі шырока. Літары ведалі нават звычайныя дзяўчыны-гараджанкі. Верацёны, якімі карысталіся жыхаркі Берасця, былі пазначаныя літарамі і рунічнымі знакамі. Пэўна для таго, каб майстрыхі не блыталі інвентар. Такім чынам узнікае ўсё ў большай ступені вось такая, нейкая іншая атмасфера, можа быць, так вызначыць. І зразумела, што на прыкладзе горада гэта праяўляецца ў большай ступені. Жыхары гарадоў, зразумела, у пэўнай ступені яны былі больш, можа быць, свабодныя. Яны у большай ступені, зразумела, займаліся гандлем і рамёствам. Гэта давала сродкі для жыцця. І ў большай ступені яны ўжо маглі нейка ўдзельнічаць і ў палітычных працэсах. Публічная ўлада – вось галоўная прыкмета, якая адрознівае дзяржаву ад племяннога саюза і іншых, менш складаных аб'яднанняў. Улада была патрэбна для таго, каб абараняцца ад нападаў і пашыраць землі. Сярэднявечча не перажыла ніводнае племянное аб'яднанне, бо яны былі менш эфектыўнымі ў вайсковым значэнні. Землі, на якіх не паспела арганізавацца дзяржава, захопліваліся больш паваротлівымі суседзямі, і на іх усё роўна усталёўвалася публічная ўлада. Толькі чужая. З'яўлялася новая краіна, і разам з тым на зямлі складалася сістэма кіравання. Гэта мог быць князь, папярэднік сённяшніх прэзідэнтаў, ці веча, папярэдніца сучаснага парламенту. Як і ў 21 стагоддзі, гэтыя дзве формы кіравання ў сярэднявеччы звычайна спалучаліся. Узнікненню дзяржавы папярэднічала ваенная дэмакратыя. І калі прыходзіла ідэя адзінаўладдзя, то на князя яшчэ доўга глядзелі як проста на таленавітага ваяра. Такім чынам все ж таки ўспрымаўся кіраўнік як першы сярод роўных. Усё ж таки, ён станавіўся першым. Зразумела, гэта потым падмацоўвалася яшчэ і своеасаблівым культам і гэтак далей. Но тое, што важна, вось гэта такая традыцыя такога ўспрымання кіраўніка як такога ж самага, прыкладна такога ж самага, як і астатнія жыхары, яна захоўвалася і калі былі ўтвораны дзяржавы, таму што ввогуле мы ведаем, што выбары, вось выбары князя, і ввогуле і запрашэнне, калі мы бачым, што, напрыклад, і сярод варагаў, напрыклад, запрашалі, гэта ўсё роўна сведчыць аб тым, што выбор знаходзіўся ў насельніцтва. Часта кіраванне краінай падзялялася паміж князем і вечам. Збор гараджан займаўся ўнутранымі пытаннямі, а справай князя была вайна. Так было і ў Полацкім княстве, першай дзяржаве, якая ўзнікла на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Полацк з'явіўся на мяжы рассялення племянных саюзаў крывічоў і драгавічоў. З часам горад ператварыўся ў дзяржаву і аб'яднаў пад сваёй уладай навакольныя вёскі, паселішча і гарады. Суседзямі гэтай першай на тэрыторыі Беларусі дзяржавы былі кіеўскае і наўгародскае княства, а таксама балцкія племёны, якія знаходзіліся яшчэ на дадзяржаўным узроўні развіцця. Пры гэтым у Кіеве была моцнай улада князя. Тут уладарыла варажская дынастыя, нашчадкі Рурыка, а ў Новгарадзе кіравала веча, якое мяняла князёў быццам пальчаткі па некалькі разоў на дзесяцігоддзя, запрашаючы і праганяючы прэтэндэнтаў. У Полацкім жа княстве якраз была дасягнута залатая сярэдзіна ва ўзаемаадносінах князя і народнага самакіравання. Веча было моцным, але яно падтрымлівала мясцовую дынастыю. І полацкія князі баранілі свой край і захоўвалі вернасць радзіме, нават калі ім прапаноўвалі больш выгадныя ўладанні. Так знакаміты полацкі князь Усяслаў Чарадзей, калі апынуўся на княжацкім прастоле Кіева, вельмі хутка збег назад, у родны Полацк. Слова аб палку Ігаравым.
Усяслаў князь людзей судзіў, князям радзіў гарады, а сам уначы волкам рыскаў, вялікаму сонцу хорцаў шлях перарысківаў. Тады у Полацку пазванілі ютрань рано ў Святой Сафіі, а ён у Кіеве гэты звон чуў. Полацкае княства, як потым і сама Беларусь, па сутнасці балансавала паміж грамадскім строем захаду і ўсходу, бо здаўна заходняя культура лічылася больш народаўладнай, а культура ўсходу монархичной. Что же определяет историю? Личность, суждение, или стечение обстоятельств? Если мир Востока созерцал и объединял, то мир Запада больше изменял и анализировал. У китайцев было 1000 изобретений, но они не использовались в повседневной жизни. Порох был изобретен в Поднебесной еще до Рождества Христова, а использовался он разве что для придворных фейерверков. Такая разница подходов позволила западной цивилизации, по сути, завоевать планету в течение 15-20 веков. И еще одно отличие этих двух миров – это индивидуализм. Испокон века на Востоке люди жили плотными коллективами, а на Западе общество дробилось на отдельные личности. Любые режимы вот из этой зоны, они все либо тоталитарные, как Северная Корея, или Китай до недавнего времени, либо авторитарные. Либо даже те страны, в которых как бы сейчас наличествует демократия, вот копни любого японца или там опять же там какого-нибудь другого жителя вот этого региона, вылезет все равно стремление к порядку, к жесткому порядку. Как будто только и ждут интуитивно команды. Отмашка флажком, все построились и дружно пошли. А во многом, мне кажется, это благодаря рису. Дело в том, что способ производства очень сильно влияет на уклад жизни всего народа. Ведь в прошлом от урожая зависела жизнь и смерть человека. Поэтому общество подстраивалось под то растение, которое являлось основным источником пищи. Для того, чтобы получить урожай с рисового зернышка, нужно провести 200 дней напряженного труда. Кроме того, рис требует постоянной заботы, искусственного орошения. В одиночку человек плохо справляется с этим делом. Вот поэтому и получается, что тысячелетия возделывания этой культуры привели к тому, что люди интуитивно уже соборные такие, они собираются в один момент и хором бегут воду добывать из Хуанхэ какой-нибудь своей, вот, либо террасу очередную возводить, и в таком духе. Основной пищей славян было зерно. И у нас сельскохозяйственные технологии также влияли на менталитет и социальный уклад. Пока славяне занимались подсечно-огневым земледелием, они были вынуждены жить общинами, ведь чтобы выкорчевать целый участок леса, нужен общий труд множества людей. Когда же пришло время бараны и плуга и стало возможным растить хлеб силами одной семьи, индивидуалистичность славян резко пошла вверх. Кроме того, на национальных характерах восточных славян отразился и еще один сельскохозяйственный аспект. Дело в том, что при выращивании хлеба главное вовремя посеять и собрать урожай. Остальные же периоды не столь ответственны, критичны и трудоемки. Возможно, именно поэтому в славянском менталитете развился метод рывка. А, например, китайцы привыкли к планомерному размеренному труду, так как их предки тысячи лет ухаживали за капризными рисовыми ростками. Что же определяет историю? Личность, суждение, или стечение обстоятельств? Мы живем на одной планете, таму свет заходу і ўсходу часто сустракаліся. І амаль заўсёды гэтыя сустрэчы скончыліся бедствам. Самым знакамітым сутыкненнем усходняй і заходняй дзяржаўных сістэм стала татаро-монгольскае нашэсце. Ёсць версія, што менавіта дзякуючы нашэсцю наш народ атрымаў назву беларуса. Белыя – гэта значыць тыя, што не былі пад уладай манголаў. Канешне, набегі з усходу тычыліся і нашай краіны. Так, насельніцтва Берасця падчас аднаго з нашэсцяў было вынішчана цалкам. Горад быў завалены целамі памерлых і не засталося жывых, каб пахаваць трупы. Аднак тэрыторыя Беларусі, у адрозненне ад зямель цяперашняй Украіны і Расіі, ніколі не ўваходзіла ў склад Залатой Арды.
Калі князі Масквы, Цверы, Кіева атрымоўвалі ярлыкі на кіраванне і былі, па сутнасці, падначаленымі мангольскіх ханаў, то ні полацкія князі, ні потым уладары Вялікага княства Літоўскага манголамі не прызначаліся і даніны ім не плацілі. І вельмі пашыраная версія, што менавіта з гэтай прычыны наша краіна і атрымала назву Белая Русь, ці ў перакладзе на лацінскую Альба Рутэнія. Але да ўзнікнення краіны Беларусь заставалася тады яшчэ шмат стагоддзяў. Дзяржава – гэта адна з галоўных умоў для фармавання народа. Справа ў тым, што этнас таксама складаецца па сваім пэўным законам, якія аднолькавыя для ўсяго чалавецтва. Род, племя, народнасць, народ. Гэтыя прыступкі павінны былі прайсці нашыя продкі, каб ператварыцца ў беларусаў. Пры гэтым наяўнасць сваёй дзяржавы грае ледзь невызначальную ролю. Дзяржава быццам калыска, у якой расце дзіця, пакуль яно яшчэ малое і бездапаможнае. Потым яно, мажліва, устане на ножкі і зможа жыць і без сваёй калыскі, як, напрыклад, цыгане ці яўрэі, якія доўгі час існавалі без сваёй краіны. Аднак для таго, каб народ сфармаваўся і стаў жыццяздольным, яму патрэбная дзяржава. У беларускага народа, па сутнасці, было дзве калыскі. Ён пачаў фарміравацца. Ёсць такая скрытая фаза фарміравання этнасу, якая працягваецца прыкладна 150-200 гадоў, то пачатак фарміравання менавіта з утварення полацкага княства. Вось. І завяршэнне фарміравання ўжо ў рамках Вялікага княства. Маскоўскае княства, якое потым ператварылася ў Расію пад уплывам мангола-татар, мела жорсткую цэнтралізаваную ўладу. Княства кіеўскае было, па сутнасці, цалкам знішчана пад націскам манголаў. Яго культурная пераемнасць была парушаная, і этнасу, які потым назавуць украінскім, прыйшлося складвацца нанова. Прыкладам глыбіннага ўздзеяння ўсхода на культуру кіеўшчыны можа стаць звычайная світка. Як вы бачыце, у яе арнаменце пераважаюць выявы лісточкаў, кветачак і іншыя раслінныя матывы. Гэта адгалосак уплыву, які аказалі тюркскія народы на Украіну. Арнамент – гэта адно з найстаражытных праяўленняў выяўленчага мастацтва. Узоры, якія ўпрыгожвалі посуд, адзенне і жытло, перадаваліся з пакалення ў пакаленне, і такім чынам звычайны малюнак на збанах ператварыўся ў своеасаблівы код, па якім можна меркаваць аб культуру мінулага і суадносіць яе з сучаснымі выявамі. У тыя часы, калі беларускі народ толькі пачынаў фармавацца, набіраў моц і паўночны крыжовы паход. Ён быў накіраваны, у тым ліку, і супраць полацкага княства, якое з часам ператварылася ў Беларусь. Такім чынам, будучыя украінцы і рускія ваявалі з татара-манголамі, а будучыя беларусы змагаліся больш з крыжакамі. Пры гэтым кожны ў той ці іншай ступені пераймаў звычкі свайго ворага. Мы бачым, што ўвогуле агульная прастора, якая мела назву Русь, яна падзялілася на две часткі, у выніку там геапалітычнага змянення сітуацыі. І вось гэтая заходняя і ўсходняя частка. І вось яны пачалі развівацца ўжо трошкі рознымі шляхамі. Мы бачым, што ўсходняя Русь была захоплена мангола-татарамі, на тэрыторыі заходняй Русі пачало распаўсюджвацца каталіцтва, больш уплыў заходняй еўрапейскай культуры, ну і гэтак далей. Там такі много рыс, якія ввогуле пачалі адрозніваць некалі такую адзіную прастору, якая і да цяперашняга часу, на мой погляд, все ж такі некаторыя рысы захоўваюцца, і вось агульнасць паходжання – гэта вельмі такая сур'ёзная з'ява, на мой погляд. Грамадства змянялася і станавілася больш складаным. Тыя плямёны, што не паспелі скласціся ў дзяржаву, не маглі супрацьстаяць сваім ужо дзяржаўным суседзям, і цывілізацыя лёгка захоплівала прастору варвару і дзікуноў. Плямёны Амерыкі, Паўночнай Азіі, Аўстраліі былі лёгка заваяваныя, бо не паспелі перайсці на ўзровень дзяржавы. Дзяржава
давала людзям магчымасць больш удала абараняцца ад ворагаў і больш удала нападаць. Ужо не мясцовыя сутычкі, а вялікія войны пачалі раздзіраць свет. І вельмі часта пляцоўкай для вайсковых дзеянняў станавілася зямля, якая знаходзіцца паміж усходам і захадам, і якую называлі ў сярэднявечных хроніках Альбертэнія, Белай Руссю.